Disney і Pixar афіцыйна абвесцілі, што ажно ў 2029 годзе выйдзе сіквел оскараноснага мультфільма «Таямніца Коко». Відаць, другая таямніца Коко заключаецца ў тым, што бабуля была дзядуляй. Іншага працягу для мультфільма, што быў так арганічна завершаны, я не знаходжу. Хаця для такога ранняга анонсу ёсць цалкам зразумелае тлумачэнне. Генеральны дырэктар Disney Боб Айгер зрабіў гэтую захапляльную аб'яву падчас штогадовага сходу акцыянераў кампаніі. Ніякіх сюжэтных падрабязнасцяў, толькі абяцанкі, што новы праект будзе поўны гумару, сардэчнасці і прыгодаў. А яшчэ поўны надзеяў на паўтарэнне поспеху арыгінальнага мультфільма. З няўдачамі ў свеце кінакоміксаў Marvel студыі вельмі патрэбныя грошы і добрыя навіны. Добрая навіна для фанатаў: рэжысёр арыгінальнага фільма Лі Анкрыдж вернецца да кіравання працягам разам з Адрыянам Малінай. Арыгінальны фільм 2017 года стаў сапраўдным культурным феноменам, заваяваўшы 2 Оскары і сабраўшы больш за $800 мільёнаў у сусветным пракаце. Гісторыя 12-гадовага Мігеля, які марыць іграць на гітары насуперак шматвекавой забароне музыкі ў яго сям'і, закранула сэрцы мільёнаў гледачоў, а іх гаманцы адгукнуліся ўдзячнасцю. Відавочна, Disney разлічвае на ўзмоцнены сіквельны эфект, які прадэманстравалі Inside Out і Суперсямейка. Сіквел апошні ў 2018 годзе зарабіў амаль $1,300 мільёнаў, а мінулагодні сіквел Inside Out здабыў значны $1,660 мільёнаў. Таму, так ці іначай, бабуля Коко была асуджана на тое, каб яе брудную бялізну яшчэ не раз перапаласнулі на нашых вачах. Гэта кіназніжка на відзіку, за мікрафонам Віталь Аляхновіч. А перад вамі галоўныя анонсы і навіны са свету кіно і серыялаў за апошні тыдзень. Да 2029 года яшчэ трэба дажыць куды больш шансаў ва ўсіх нас не згарэць у полымі ядзернай вайны да 20 чэрвеня, калі на вялікія экраны абяцае выйсці новы арыгінальны мультфільм «Эліо» ад Pixar. Вось і новы трэйлер яго выйшаў на адыходзячым тыдні. Галоўны герой гэтай гісторыі, 11-гадовы Эліо, сапраўдны фанат космасу з буйной фантазіяй і адной вялікай марай, каб яго выкралі іншапланецяне. Я цябе, хлапчук, разумею. Стагоддзямі людзі звярталіся да сусвету ў пошуках адказаў, а ў мультфільме «Эліо» раптам гэты адказ атрымае. Калі нашага героя выпадкова перамяшчаюць у камунівёрс, міжпланетную арганізацыю з прадстаўнікамі розных галактык, ён з галавой акунаецца ў эпічную прыгоду. Толькі ёсць адна невялікая праблема. Эліо памылкова прымаюць за лідэра зямлі. Цяпер хлопчыку давядзецца наладзіць кантакт з дзіўнымі іншапланецянамі, вырашыць міжгалактычны крызіс і адкрыць, хто ён ёсць насамрэч і дзе яго сапраўднае месца. У фільме таксама з'явіцца цётка Эліо, Вольга, якую агучыла нядаўняя уладальніца Оскара Зоі Салдана. А вось рэжысёраў мультфільма адразу 3. Мэдлін Шарафьян, кароткаметражка «Нара», Домі Ши, кароткаметражка «Бао» і мультфільм «Я чырванею», і Адрыян Маліна, суаўтар і сурэжысёр «Таямніцы Коко». Чаму спатрэбілася адразу столькі і ці было гэта апраўдана, даведаемся ўжо праз 3 месяцы. Маем выдатную навіну для ўсіх фанатаў адной з самых інтрыгуючых гісторый сучаснага тэлебачання. Стрымінг Apple TV+ афіцыйна абвясціў аб працягу серыяла «Раздзялення» на 3-й сезон. Гэтая стрымінгавая драма распавядае гісторыю працаўнікоў загадкавай кампаніі «Люман», якія добраахвотна падвяргаюцца працэдуры раздзялення, падзелу свядомасці на працоўную і асабістую часткі. Якраз напрыканцы тыдня завершыўся 2-й сезон. Дарэчы, беларускую агучку першага сезона «Раздзялення» можна знайсці на сервісе «Знічка». Там жа знойдзеце субцітры на беларускай мове да 2-го сезона «Раздзялення». У хуткім часе і для яго зробяць агучку. Працяг серыяла на 3-й сезон, папраўдзе, не павінен здзіўляць. Apple TV+ раней адзначаў, што «Раздзяленне» стаў іх самым праглядаемым серыялам за ўсю гісторыю, абышоўшы нават знакаміты камедыйны праект «Тэд Ласа». Мая галоўная надзея, каб гэтым разам перапынак паміж сезонамі быў карацейшым, не некалькі гадоў.
Пры ўмове, што больш не будзе буйных забастовак у Галівудзе, верагодна, што знешніх перашкод для распрацоўкі трэцяга сезона будзе менш. І калі у аднаго асобнага серыяла на стрымінгу справы ідуць някепска, а агулам у стрымінга ад Apple усё так сабе. Паводле справаздачы з Information, Apple TV Plus штогод страчвае больш за $1 мільярд. Нягледзячы на тое, што ў 2024 годзе колькасць падпісчыкаў дасягнула 45 мільёнаў. Гэта адзіны падпісачны сервіс Apple, які лічыцца не прыносіць прыбытку. Калі ты страчваеш мільярд штогод, гэта не бізнес, гэта хутчэй хобі. І здаецца, для Apple гэтае хобі становіцца ўсё больш дарагім. У рамках намаганняў па больш жорсткім кантролі выдаткаў Apple скараціла свой першапачатковы бюджэт на контент для Apple TV Plus на $500 мільёнаў. Нават з арыгінальнымі хітовымі шоу, такімі як «Раздзяленне», Apple TV зараз утрымлівае менш 1% ад агульнай штомесячнай аўдыторыі стрымінгавых сервісаў у параўнанні, напрыклад, з 8% Netflix. Але лічыцца, што Apple TV Plus быў створаны пераважна для таго, каб утрымліваць людзей у экасістэме Apple. Сугенеральны дырэктар Netflix Тэд Саранданс закрануў стратэгію, якая стаіць за Apple TV Plus падчас інтэрв'ю з Variety. Кажучы, я не разумею гэтага па-за межамі маркетынгавага ходу, але яны сапраўды разумныя людзі. Магчыма, яны бачаць нешта, чаго мы не бачым. Пэўна ж, так? Праўда? Гонка стрымінгавых сервісаў між тым працягваецца, і як бачым, нават такія бяздонныя мяхі з грашыма не ў стане заліць усе свае праблемы яшчэ большай колькасцю грошай. Анна де Армас адстрэльвае вагіны і зажыва смажыць ворагаў у новым трэйлеры фільма «Балерына» у боквіле легендарнай франшызы «Джон Уік». Новы трэйлер «Балерыны» паказвае нам де Армас у ролі Евы Маккарро, рускай балерыны, якая стала забойцай і жадае адпомсціць мужчынам, што забілі яе сям'ю. Яна не адна ў гэтым змрочным свеце. Кіану Рыўс вяртаецца да сваёй ролі Джона Уіка. Падзеі фільма разгортваюцца паміж Джон Вік 3, глава 3, Парабелум, і Джон Вік, глава 4, пашыраючы гісторыю персанажа, якога ў арыгінале выканала Юніці Фэлан. Фільм выходзіць праз 2 гады пасля таго, як гледачы бачылі Рыўза ў 4-й частцы, якая стала самай прыбытковай у серыі, з сусветнымі зборамі больш за $440 мільёнаў. Усяго першыя 4 фільмы пра Джона Уіка сабралі больш за $1 мільярд па ўсім свеце. Для Анны де Армас гэта чарговая роля ў жанры экшн пасля бондаўскай «Не час паміраць» з Дэніелам Крэйгам і «Гостед» з Крысам Эвансам. У 2023 годзе актрыса атрымала сваю першую намінацыю на Оскар за ролю Мэрылін Манро ў фільме «Бландзінка». Гэта не першы раз, калі Джон Уік аддаляецца ад асноўнай лініі. Прыквел міні-серыял «Кантыненталь» з Мэлам Гібсонам выйшаў на ТБ у верасні 2023 года. Рыхтуйцеся да смяротнага танца ў стылі Джона Уіка, але з жаночай грацыяй і не менш смяротнымі наступствамі, ад якіх аж ногі адымае. Тоні Гілрэй, шоуранер серыяла «Андер», паведаміў выданню «Калайдер», што адмяніў планы па публікацыі сцэнарыяў свайго крытычна-паспяховага шоу, нягледзячы на тое, што 1500-старонкавы зборнік быў ужо гатовы. Прычына – бояць, што матэрыял стане кормам для трэніроўкі сістэм штучнага інтэлекту. Як кажуць, у далёкай-далёкай галактыцы баішся дроіда, не дзяліся з ім сваімі сцэнарыямі. На мерапрыемстве Эммі ў 2023 годзе Гілрэй абвясціў планы на запуск бясплатнага сайта з усімі сцэнарыямі Андера і канцэпт-артам. Я хацеў гэта зрабіць, мы сабралі ўсё разам, выглядала сапраўды крута, я бачыў гэта, мне гэта падавалася. Шыі прычына, па якой мы гэта не робім. Навошта яшчэ больш дапамагаць гэтым сраным роботам? Гэта была справа майго эга. Гэта была ганарыстасць, якая прымушала мяне гэта зрабіць, але мінусы рэальныя. Так што славалюбства прайграла. Рашэнне Гілрэя падкрэслівае растучую заклапочанасць наконт таго, што праца мастакоў выкарыстоўваецца без дазволу для распрацоўкі інструментаў штучнага інтэлекта, якія могуць іх замяніць.
Крыстафер Нолан назваў адсутнасць адказнасці ў шэі жахам, а стваральнік чорнага люстэрка Чарлі Брукер назваў сцэнарый, згенераваны чатам ГПТ, гаўном. У той жа час буйныя студыі не пазбягаюць партнёрства з штучным інтэлектам. У верасні мінулага года Lionsgate аб'яднаўся са стартапам Runway для распрацоўкі мадэлі машыннага навучання, выкарыстоўваючы кантэнт са свайго каталога фільмаў і тэлесерыялаў. Праз некалькі тыдняў пасля гэтай здзелкі Reuters паведаміў, што Disney стварыў новую ўнутраную каманду для каардынацыі намаганняў кампаніі ў галіне штучнага інтэлекта і змяшанай рэальнасці. Генеральны дырэктар Disney Боб Айгер нібыта заахвочваў людзей прыняць здольнасць шэі зрабіць нас лепшымі і расказваць лепшыя гісторыі. Пакуль мадэлі шэі становяцца ўсё большымі і больш дасканалымі, ім патрабуецца вялізная колькасць трэніровачных даных, што робіць матэрыялы, абароненыя аўтарскім правам, такія як сцэнарыі і кнігі, іх асноўнымі мэтамі. Гэта выклікала хвалю судовых спрэчак. The New York Times падала ў суд на OpenAI за парушэнне аўтарскіх правоў, у той час як асобны пазоў аб парушэнні аўтарскіх правоў супраць той жа кампаніі быў пададзены кааліцыяй пісьменнікаў, уключаючы аўтара гульні тронаў Джорджа Мартина. Іншая група аўтараў таксама падала пазоў супраць Anthropic, сцвярджаючы, што кампанія трэніравала мадэлі на наборы даных пад назвай The Pile, які нібыта змяшчае несанкцыянаваныя копіі твораў тысяч аўтараў. Сапраўды, як кажа Гілрой, навошта дапамагаць сраным робатам яшчэ больш? Хай смокчуць бібу. Зразумела, што гэта падобна на марную бойку з ветраком, але ж і проста так здавацца, не паскардзіўшыся на хмару, было б не ў чалавечай прыродзе. Адам Сэндлер працягвае фарміць капусту, выпускаючы камедыю за камедыяй для Netflix. Гэтым разам 25 ліпеня чакаем на стрымінгу сіквел камедыі 96-го года «Шчасліўчык Гілмар». Вось падаспеў і першы трэйлер. Нас чакае сапраўдны феерверк эмоцый і камічных сітуацый. Хоць Netflix трымае сюжэт у таямніцы. Афіцыйны сінапсіс складаецца толькі з фразы «Шчасліўчык Гілмар вярнуўся». Новы трэйлер паказвае, што герой Сэндлера мае пэўныя сумневы наконт супрацьстаяння з цяжкавагавікамі PGA. Але калі ён вяртаецца на поле, то робіць гэта з уласцівай яму упэўненасцю і пачынаецца сапраўдны вэрхал. Рэжысёрам працягу «Шчасліўчыка Гілмара» выступае Кайл Ньювачак, які раней працаваў з Сэндлерам і Дженніфер Эністон у фільме Netflix «Загадкавае забойства». Сцэнарыі напісаны Сэндлерам і Тімам Херліхі, аўтарам арыгінальнага фільма, а рэжысёр першай часткі Дэніс Дуган вярнуўся ў якасці выканаўчага прадзюсара. На Раство ў гэтым годзе запланаваная прэм'ера новага фільма той самай студыі А24 пад назвай «Марці Супрым». Гэта спартыўна-прыгодніцкая камедійная драма пра гульца ў настольны тэніс, ролю якога выконвае Тімаці Шаламе. Не, трэйлера ў гэтага фільма яшчэ няма, але ў навіны на мінулым тыдні ён патрапіў з іншай нагоды. Гвінет Пэлтраў, якая грае ролю жонкі галоўнага суперніка Тімаці Шаламе, ці то панаракала, ці то пахвалілася пра колькасць інтымных сцэнаў у будучым фільме. У нас вельмі шмат сексу ў гэтым фільме. Вельмі шмат. Вельмі. Відаць, герой Шаламе апынецца вундэркіндам пінг-понгу на розных узроўнях і ва ўсялякіх экстрэмальных умовах. Як казаў майстар Йода, галоўнае ў гэтай справе трымаць ракетку упэўнена, але пяшчотна. Ці гэта ўсё-такі быў мой фізрук? Дасведчаная 52гадовая актрыса таксама адмовілася ад супрацы з каардынатарам інтымных сцэнаў. Гэта досыць новая прафесія ў кінаіндустрыі, якая з'явілася пасля руху Me Too, для абароны актораў пасля шматлікіх выпадкаў злоўжыванняў. Калі яе спыталі, ці будзе ёй камфортна з пэўнымі рухамі падчас здымак інтымнай сцэны, яна адказала: «Дзяўчынка, я з той эпохі, дзе ты распранаешся, кладзешся ў ложак і камера ўключаецца». Па словах актрысы, яе партнёр па здымках, 28гадовы Шаламе, пагадзіўся з ёй. Яны сказалі каардынатару: «Мы справімся, вы можете адысці крыху назад». Варта адзначыць, што Пэлтраў атрымала Оскар 26 гадоў таму за фільм «Закаханы Шекспір», а ў 2017 годзе яна была адной з першых вядомых зорак, якія абвінавацілі яго прадзюсара Харві Вайнштейна ў сексуальных дамаганнях.
Завітаць на фільм пра настольны пень, прабачце, нейкія памехі, пра настольны тэніс можна будзе ўжо 25 снежня гэтага года. Калі фарміш капусту на Netflix, трэба мець сорам, бо калі яго не мець, можна апынуцца ў судзе як рэжысёр Карл Эрік Рынч. Ён паабяцаў Netflix, што здыме для іх навукова-фантастычны серыял пра від звышразумных чалавекападобных клонаў. Атрымаў на гэта $44 мільёны, а потым запытаў яшчэ 11, бо нібыта не хапала на канцоўку. Але 10,5 мільёнаў гэтых грошай патрапілі на брокерскі рахунак, дзе цягам 2 месяцаў абясцэніліся ўдвая. Астатнія паўмільёны рэжысёр накіраваў на спекуляцыі з крыптой. Там яму пашчасціла значна больш, так што Рынч змог выдаткаваць на сябе каля $10 мільёнаў. Вытворчасць серыяла пра клонаў ніяк не рухалася да фініша, але рэжысёр паспяхова кланіраваў для сябе 5 Роллс-Ройсаў і толькі 1 Феррары. Гэта далёка не ўсё. Я сумленна спрабаваў адшукаць, што за такія 2 матрацы купіў сабе Рынч за $638 тысяч, але ў сваім інтэрнэце для нішчукоў нічога не адшукаў. Відаць, гэта былі матрацы са здымак Марці Супрыма, якія вытрымалі здзекі вялікай колькасцю пінг-понгу. Агулам кіраўніцтва Netflix стала нешта падазраваць, калі паводзіны рэжысёра сталі непрадказальнымі. Відаць, апроч як ганяць на Роллс-Ройсах, Рынч актыўна ганяў па Вене, бо расказваў сваёй жонцы, што ўмее прадказваць землятрусы, а кіраўніцтву Netflix пісаў, што адсачыў сігнал каронавіруса, што зыходзіць знутры зямлі. Верагодна, бліжэйшым часам у Рынча з'явіцца больш вольнага часу, каб развіць сваю навуковую тэорыю і даказаць сваю прыналежнасць да магаў зямлі. Але не здзіўлюся, як праз некаторы час мы нават пабачым баёпік у жанры крымінальнай камедыі пра ўсю гэтую сітуацыю, стваральнікам і галоўным героем якой стане Адам Сэндлер. Што тычыцца серыяла пра суперразумных клонаў, ён дагэтуль не скончаны. У адрозненні ад кіназнічкі, якая мае выразны канец і акрэслены бюджэт. Закінуць на матрац для вядоўцы можна на Patreon. Як гэта ўжо робяць магнаты Мова.хау, Дмітрый Суднік, Хімік 94, Алексей Гулеў і Алесь. Дасылаю пра мяне падзякі ўсім патронам, што падтрымліваюць беларускае. Цісканіце падабайку і не забудзьцеся падпісацца на відзік, наперадзе яшчэ шмат цікавага.